Вітаю, сябры. Сегодня у нас в гостях Вадим Сидоров, эксперт по этнопалітычных працэсах, нацыяналізме і нацбудаўніцтве, дактарант філасофскага факультета Карлова універсітэта в Празе, прадстаўнік Смаленского рэспубліканскага цэнтра. Ён вядомы сваёй даследчай публістычнай дзейнасцю, автор сотняў артикулов. В России занимался юридичной и громадской деятельностью, а с 2009 года протягивает свою працу уже в политической эмиграции. Сегодня мы поговорим с ним про его шлях, его погляды и будучыню Смоленщины. Амаль все пытания для спадара Вадима вы прислали на нашу почту. Витаю. Тогда расскажите, калі ласка, крыху про себе. Ну, глядите, сапраўды расскажу, напэўна, крыху, потому что так-то, ну, я думаю, что могу рассказывать шмат, потому что фактично маю за плечима шмат жыццяў, фактично, яны, конечно, повязаны нейкім чынам адна з іншай, але ну, сапраўды гэта бы адбылося занадта доўга для нашай размовы. Таму сыпла так. Першае, я думаю, што людзей цікавіць, якое я маю дачыненне да Смаленшчыны, калі мы гаворым сёння пра Смаленшчыну. Мои карані по прамой бацькоўскай старонцы, яны заходняя Смаленшчына, дакладнее с Рославльшчыны. Мой, ну, дед фактично нарадзіўся там и там жил. Гэта апошні вядомы мне продак. Что датычыцца, ну, ввогуле такой караценькой асабістай інфармацыі, ну, напрыклад, адукацыя, я маю вышэйшую юрыдычную адукацыю, я зараз вучуся ў дактарантуры Карлова універсітэту ў Чэхіі на этнолага. Я, ну, зараз маю дачыненне да Смоленского рэспубліканскага руху, ввогуле да так званого деколонизацыйнага руху, гэта значыць, гэта коаліцыя рухаў нацыянальных ды рэгіяналісцкіх, якія змагаюцца за незалежнасць. Вось, ну што яшчэ? Маю жонку, маю троих дзяцей, ну, ніяк так. А калі і чаму вы вырашылі з'ехаць з России? Ну, ведаеце, вось гэта датычыцца, можно сказать, одного з моих жыццёў, потому что я удзельнічаў у такой, ну, дзейнасці, якая была остро варожай, ну, с их пункту гледжання да Российской православной церквы, да ФСБ. То бок гэта рэлігійна-дысідэнцкая актыўнасць, і у тыя часы, гэта быў 2009 год, ужо там пачаліся рэпрэсіі, пачыналіся, а потым я и мои поплечники, мы приедналися до, калі памятаете, протесты такие были на Болотной, Сахарова у России в 2012 году, в 2011 году. Вось, и мы так само ну, взяли удел у их, и потом, але гэта уже было, насамрэч, я у тыя часы уже был у эміграцыі. Неглядзячы на тое, там были такие острые рэпрэсіі супраць моих поплечников, якія заставаліся у России, и тады таксама, тутака таксама, вось я пачаў атрымліваць нейкія там пагрозы мне, сем'е і гэтак далей. Ну, то бок гэта прычына, гэта
сацыяльная рэлігійная актыўнасць, якая потым ужо мела працяг у палітычна-апазіцыйнай актыўнасці. А як узнікла ідея незалежнасці Смаленшчыны? Слухайте, гэта быў, я думаю, что тут трэба так адрозніваць асабісты погляд ад палітычнага, тому что гэта былі ўжо часы пасля пачатку паўнавартаснай расійска-украінскай вайны, і там пошла такая хваля гэтых так званых дэкаланізацыйных рухаў. То бок узнікла Ліга свабодных нацыяў, узнік форум свабодных народаў пост-Расіі, і пачалі фармавацца, напрыклад, калі такія рухі рэгіяналісцкія, як і германландскі, напрыклад, яны існувалі ўжо доўгі час, у гэтыя часы пачалі фармавацца новыя рухі. І таму што я таксама меў дачыненне да гэтай актыўнасці, я насамрэч ужо доўгі час так думаў пра Смаленшчыну, таму што я бачыў, што гэта не проста так званы рускі рэгіён. Як гэта звычайна прадстаўляюць. Так што я проста і праз асабісты такі вопыт я бачыў шмат смалянаў з рознай палітычнай пазіцыі, але яны былі не такія, як звычайныя расейцы. То бок гэта такі франдзёрскі, так бы мовіць, элемент. І я ўжо так пачаў разумець, што нешта не так з гэтым. Насамрэч так якраз. Але, то бок, я пачаў разумець, і ўжо потым, калі я ўжо ведаў пра историю Великого княжества Литовского, про этнический склад Смоленщины и гэтак далей, пришла, шчыра кажучы, мяне такая думка спрабаваць такі канал, телеграм-канал, на той час ён называўся Смаландыя. Але, конечно, я тут мушу заўважыць, што калі б гэта засталося бы так на зроўні просто ананімнага телеграм-каналу, ніякага палітычнага руху альбо цэнтру смаленскага рэспубліканскага не ўзнікла бы. То бок гэта ўжо дзякуючы таму, што дэпутат Жывіца на той час, депутат Смоленской областной рады, ён зацікавіўся таксама гэтымі ідэямі. Не толькі ён, дарэчы, то бок людзі пачалі пісаць. Людзі пачалі пісаць в бот, і потым напісаў депутат Жывіца, што ён падтрымлівае, што яму гэта цікава. Пачалася такая камунікацыя. Там ужо пачалі ўзнікаць розныя людзі, прыхільнікі гэтай ідэі. І стала ўжо відавочна, што гэта ідэя, якая мае грунт пад сабой. І ўжо, так бы мовіць, пачалося нейкае развіццё, і ўрэшце рэшт быў створаны Смаленскі рэспубліканскі цэнтр. Калі депутат Жывіца, ён ужо эміграваў да Польши. А вы лічыце себя расійскім палітиком? Глядзіце, калі сцыпла, дык не. Але тут трэба растлумачыць, чаму. То бок, просто, тут ёсць некалькі такіх аспектаў у гэтага пытання, таму што, па-першае, калі нехта кажа сёння, што
ну, напрыклад, Илья Яшин нейкі или альбо Михаил Ходорковский, гэта расійскія палітыкі. Гэта, канешне, такая спроба выдаць бажанае за існуючае. Таму што, ну, сапраўды, адзіны расійскі палітык сёння гэта Владимир Владимирович Путин. Вось, і вось уся гэта ігонная зграя, вось гэта тыя людзі, якія робяць расійскую палітыку фактычна, і іншай, ну, рэальнай расійскай палітыкі няма. То бок усё іншае гэта віртуальная, так бы мовіць, палітыка. Але, ну, на раздзел вось ужо сёння ад гэтых палітыкаў, якія сябе лічаць стала вось расійскімі, на кшталт Ильи Яшина, Михаила Ходорковского и гэтак далей, я себе нават таким и не лічу, потому что я себе не идентифицирую с ну, сутностью такой палітычнай, як Россия, российская нация, российская держава. Мне цікаве з одного боку родный край прабацькоў, гэта Смаленшчына, а з іншага боку вось хаўрусныя рухі паневоленых народаў. Але тут трэба таксама заўважыць, што тэарэтычна, калі б адбылося бы так, што, напрыклад, вось пачались бы пэўныя змены, вось гэта значыць, што існуючы рэжым быў бы знішчаны, альбо ніяк радыкальна змяніўся бы, але нам бы вось імгненна не адбылося б дабыць паўнавартасную дзяржаўнасць, і, напрыклад, мы былі прымушаны існаваць вось у складзе Расійскай Федэрацыі. І пачались бы нейкія там палітычныя працэсы і гэтак далей, ну, напрыклад, як у Гішпаніі. Там ёсць, так бы мовіць, гішпанская палітыка, але ёсць там каталонскія палітыкі, якія вось змагаюцца за інтарэсы Каталоніі, ды каталонская нацыя, але юрыдычна яны таксама гішпанскія палітыкі, таму што яны грамадзяне вось Гішпаніі, і яны там бяруць удзел в выбарах гішпанскіх, юрыдычна выбарах і гэтак далей. То бок, у такім сэнсе тэарэтычна я не выключаю, што я таксама мог бы быць і расійскім палітыкам, ну, але суто з юрыдычнага пункту гледжання. Ці былі вам пагрозы, ціскі за вашу пазіцыю? Ну, канешне, яны ёсць фактычна зараз, і яны былі, ну, глядзіце, тут таксама трэба разрозніваць, таму што я фактычна удзельнічаў у розных палітычных праектах, то бок, і я за гэта атрымліваў у розныя часы пагрозы і рэпрэсіі супраць мяне, ды супраць маіх паплечнікаў. Але калі мы гаворым пра справу Смаленскага рэспубліканскага руху, то зараз гэта ўжо так фармалізована, таму што Смаленскі рэспубліканскі цэнтр, ён, его включили у спіс тэрарыстычных арганізацыяў, фактычна разом з усіма так званымі філіяламі форума свабодных народаў пострассіі. То бок гэта, канешне, лухта, таму што гэта ніякія не філіялы, гэта самастойныя арганізацыі, але яны іх, так бы мовіць, аб'ядналі у рамцы того, што гэта філіялы форума свабодных народаў пострассіі, ну і зараз нас усіх прыдалі да гэтага афіцыйнага спісу тэрарыстычных арганізацыяў. То бок гэта значыць, што калі б я
ось опинився б у Росії, ну так, годиков 20 мне б светило. А как вы считаете, возможно ли создание Смоленской республики мирным путем? Ну, слушайте, а что в России вообще возможно мирным путем? Вот такой вопрос, да? То есть я скажу, что больше того, не просто в России. Потому что сейчас вообще, например, ну, мы видим, что происходит с Украиной. Что стоит вопрос о сохранении украинской державы, украинской нации, которые международно признаны, там, поддерживаются и так далее. И их это не останавливает. Вот, и мы понимаем, что там никакие разговоры сами по себе не помогают. Вот, то же самое мы понимаем, что пока будет существовать этот режим, никакой невозможно политики даже на уровне, вот, ну, как я делал отсылку, скажем, в Европе, да, то есть движения, которые выступают за независимость там Шотландии, да, Каталонии и так далее. Но они действуют в правовом поле мирно, да, в Великобритании или Испании, там, да, то есть где-то там бретонские какие-то регионалисты. Но этого невозможно ничего в России. Вот, поэтому прежде всего должен быть ликвидирован этот режим, так или иначе. Да, и я не вижу, как это возможно без силового фактора. Другое дело, это не значит, что вот мы создадим завтра Смоленскую освободительную армию, она пойдет походом на Москву, да? Или, допустим, что украинские танки пойдут на Москву. Мы видим, что это, в общем, сложно все. Вот. Но так или иначе, я думаю, что чтобы начались какие-то перемены, когда так или иначе было возможно вести какую-то деятельность на земле в Смоленщине и ставить вопрос о Смоленской республике, это без силового фактора, без силового сопротивления невозможно. Чому, на вашу думку, Смоленск повинен быть незалежным, або иметь тесные сувязі з Беларусью? Ну, ведаеце, павінен, не павінен, гэта вось наше жаданне, то бок ёсць прыхільнікі гэтай ідэі. І мы бачым так, што для гэтага існуе пэўны грунт, таму што вось Смоленшчына ў складзе Расіі, як гэта зараз, но мы бачым, што гэта суто дэпрэсіўны регион, вось, без асабістага культурного твару, со згубленной ідэнтычнасцю, без перспектываў, ну фактично перспектывы ягоныя яны такія, што гэта у лепшым выпадку прыяднання да вось маскоўскай агламерацыі, то бок гэта значыць, што у другую чергу гэта так званае Падмасков'е, якое зараз ну просто ператваряецца альбо будзе ператваряцца па крышачку на частку вось гэтай маскоўскай агламерацыі, вось. А потым гэта розныя там планы прыяднання суседзяў, то бок абласцёў, якія межуюць з гэтай Масковіяй. То бок, ну, я насамрэч нормально ставлюсь да Москвы як да места, але я разумею, што ну, насамрэч і Москва як место, як горад, яны страчваюць сваю культурную сапраўдную ідэнтычнасць вось у гэтай імперыі, гэтай агламерацыі, што гэта ўжо ну просто там нешта накшальт латынаамерыканскіх вось гэтых мегаполісаў розных, і то бок мы ўсё ж таки бачым, што Смаленшчына гэта старажытная еўрапейская балтаславянская крывіцкая земля з старажытнай гісторыяй. Яна старэйшая за Москву, дарэчы. Вось, што у яе ёсць аўтахтоннае насельніцтва таксама з прыкметамі ну, аўтахтоннага народу.
і што калі ёсць такія людзі, як вы, як мы усе, якія ну просто не хочуць губляць усё гэта, то ну шчыра кажучы, мы не верым вось у гэтай перспектывы нават у ну выпадку знішчання існуючага рэжыму так званой выдатнай России будучыні, так, мы лічым, што яна можа быць ну суто таким пераходным у лепшым выпадку этапам, а вось сапраўдныя нейкія станоўчыя перспектывы Смаленшчыны, яны могуць быць павязаны толькі выключна з яе гісторыяй, з яе каранямі, з яе суседзямі ды сябрамі. То бок, перш за ўсё, канешне, гэта Беларусь. А калі вы апошні раз былі в России? Апошні раз я был в России в 2011 году. Добро. А в Смоленской области есть районы, которые еще в начале 20 века относились к Витебской, Могилевской губернии. То есть входили в состав Беларуси, грубо говоря. Как вы считаете, нужно ли их вернуть в Беларусь? Ну, смотрите, мы, в принципе, эту тему обсуждали. Дело в том, что так-то, если смотреть, в состав Белорусской Народной Республики входила или должна была войти вся Западная Беларусь, вся Западная Смоленщина, да? Вот. И, в принципе, если говорить о том, что является главным призом для белорусской просторы этничной, то есть ну, для этнического белорусского пространства, державного, на территории Смоленщины, ну, конечно, мы понимаем, что это в первую очередь это Смоленск. Вот. Что касается вот тех мест, про которые вы говорите, ну, мы, наверное, застали с вами советский период, еще и мы смотрели фильм «Три мушкетера», да? Там вот Атос, он один раз сказал, что значит, для Атоса это слишком много, а для графа де ла Фер это слишком мало. Вот. У нас на самом деле схожая ситуация, потому что для существующей системы координат это слишком много, то, что вы говорите, но этого никто не позволит. И более того, это в общем и не нужно, и не стоит на повестке дня для самой белорусской стороны, она не будет это ставить и будет, скорее всего, бояться таких разговоров. Вот. И не особо этого желать по причине того, что ну, вот, как бы население Беларуси-то в целом там, да, денационализированное в значительной степени, и его потребуется национально возрождать с точки зрения языка и так далее, а еще какие-то дополнительные регионы, обрусевшие, депрессивные, как бы зачем, да, то есть это вот в существующей системе координат. Вот. А если система координат реально изменится, и там можно будет ставить такие вопросы, тогда почему ограничиваться только этими районами? Тогда надо заходить глубже и брать больше. Вот. И тогда, конечно, нужно ставить вопрос в целом про Смоленщину и, конечно, со Смоленском как столицей. То есть возвращать в состав Беларуси? Глобально, да, просто надо понимать, вот мы сегодня, например, разговаривали с нашим, ну, союзником, можно сказать, вот по форуму свободных народов пост России, вот он рассказывал про то, что связанное с ними паневропейское движение, какая там у него структура, да, и вот он говорит, что, вот, например, там есть Албания, да, то есть у них отдельное отделение, и в Косово отдельное отделение. Но фактически это два албанских государства. Вот это как бы понятно там, да. Но они все-таки два как бы отдельных по ряду исторических причин. Вот. И мы, в общем, достаточно быстро, когда начал развиваться наше движение, мы точно так же выдвинули формулу. Вот в Азербайджане есть такая формула, значит, бир миллет и ки девлет, то есть один
народ, два государства, да, вот, у Молдавии и Румынии также, у Косово и Албании как бы также. То есть просто по ряду политических соображений мы видим, что идея включения в состав, собственно, Беларуси у самих белорусских политиков, она вызывает отторы, к сожалению. То есть вот, ну, поддерживают единицы, такие как Зенон Станиславович, вот, и так далее. Но, в принципе, даже он в силу этого общего фона, он, в общем-то, пришел к тому, что наша идея отдельной Смоленской республики, которая будет тесно аффилирована с Белоруссией, она более как бы практичная, она более жизнездольная, что называется, жизнездольная. Вот. Поэтому я думаю, что как бы это обозначенный наш курс, он такой, а как в итоге будет это технически, мы не знаем, варианты могут быть разные на самом деле. Вот. Но в целом, в общем, мы все понимаем, о чем идет речь. Добре. Яку роль у вашому руху отыгрывают белорусы и российская диаспора? Российская диаспора, вы маете на увазі кого? Ну, россияне, которые за межой живут. Ага. Ну, глядите, я почну з беларусаў, напэўна, тому что ввогуле у нашым выпадку насамрэч гэта умоўныя такія дэфініцыі, тому что большасць з нас яны с одного пункту гледжання расіяне, а з іншого пункту гледжання беларусы. Тому что, ну, большасць гэта грамадзяне Российской Федерации, то бок іх можна лічыць расіянамі. Вось, але у той же самый час можна іх лічыць і этнічнымі беларусамі. Што датычыцца, напрыклад, таких паўнавартасных, так бы мовіць, беларусаў, то бок і грамадзян Беларусі, Республики Беларусь, ну, ад пачатку, вось, калі ўзнікаў Смоленскі рэспубліканскі цэнтр, я мушу заўважыць, што гэта не было б магчыма без падтрымкі Яна Рудзіка, напрыклад, і руху беларускіх нацыяналістаў рух. І таму вось Ян Рудзік, ён ад пачатку быў аднім з прадстаўнікоў Смоленскага рэспубліканскага цэнтру. Вось, таму ну, для нас гэта вельмі важна, шмат з якіх ну, бакоў ды пунктаў гледжання, вось гэтая падтрымка Беларусі, так бы мовіць, паўнавартасных беларусаў, тому что, конечно, мы разумеем, что смоленскі проект, ён не мае перспектываў, ну, без беларускага проекту. То бок, ну, фактычна гэта філія, шчыра кажучы, беларускага проекту. Вось, але, канешне, ён таксама немагчымы, калі б ён быў бы толькі праектам, ну, беларусаў, якія грамадзяне Республики Беларусь. То бок, его павінны падтрымліваць таксама і жыхары Смаленшчыны, то бок, гэта значыць расіяне, потому что яны грамадзяне Российской Федерации, так званые. Вось, ну, таму ніяк так. А ці разглядаеце вы магчымасць культурнага адражэння Смаленшчыны праз адукацыю і мову? А гэта інакш просто немагчыма. То бок, вось мы пра гэта думалі, і ввогуле спачатку наш праект, ён узнік, ды меў развіццё як пераважна такі рэгіяналісцкі праект. То бок с акцентом на региональную идентичность, на ось, статус там юридичной, політичной Смоленской республики, але ну і ввогуле ось я атрымліваў пэўную такую крытыку, як один з ідэолагаў проекту, что вось, ну чему вы не зрабілі вот, вось, ну просто звычайны русский регионалистский рух проект. Потому что, ну, все ж таки гэта там быццам русские регионы и так далее. Ну, просто тому, что я, напрыклад, асабіста я зразумеў, что прынамсі у выпадку Смаленшчыны ніякі русский так званый регионализм ён працаваць не будзе.
То бок вось насамрэч прыкладам, так бы мовіць, рускага рэгіяналізму здорового человека, як яны его лічылі, быў вось гэты праект «Рядовка». То бок ён жа таксама пачынаўся як смаленскі праект. Вось гэта. Ну і што адбылося ўрэшце рэшт з гэтым праектам? Ну то бок яны просто перетварыліся на расійскіх шавіністаў і ніякай там смаленскай рэгіяналісцкай павесткі няма. То бок яны, ну просто, яны его выкарыстоўваюць просто як плацдарм гэтай агрэсіўнай расійшчыны. Ось, і ввогуле яна ім не цікавая гісторыя рэгіянальнай карані, там адрознівання ад Расіі і так далей. Таму я лічу, што смаленскі праект, ён без адраджэння ідэнтычнасці крывіцкай, то бок, ну, у такім сэнсе прымардыяльным беларускай таксама, ён немагчымы. Таму, ну, звычайна гэта датычыцца таксама і культуры і мовы. То бок, калі не будзе прынамсі вось зацікаўленасці культурай, мовай, гэта значыць, што і адукацыяй, то ну нічога і не будзе. Як гэта і ё зараз, насамрэч. А як міжнародная супольнасць можа паўплываць на пытанне статусу Смаленшчыны і што робіцца ў даным кірунку? Шчыра кажучы, ніяк. То бок я як аптыміст павінен быў бы вам сказаць, што вось нас падтрымае міжнародная супольнасць нейкая і так далей, але ну, мы бачым, мы сачым зараз за тым, што адбываецца вакол Украіны. Ну, то бок мы бачым, што фактычна ну, галоўная светавая дзяржава, яна у пэўным сэнсе, яна ну, падрыхтована, так бы мовіць, здаць нават вось Украіну, якая не просто міжнародна прызнаная дзяржава, якая змагаецца, фактычна гэта нацыя з гісторыяй змагання. Ось, і вось такое мы бачым стаўленне. То бок, і мы бачым, што там патрабуецца просто шмат зусіляў, змагання, крыві, вось, і гэтак далей, абы ну, зараз захаваць хаця б украінскую дзяржаўнасць. То бок, той статус, які прызнаны, які але без вось фактычнага змагання, падтрымкі гэта нічога не варта. Нават калі ён гэты статус. Таму вось глядзячы рэалістычна на нашу сітуацыю, яна тое, што датычыцца статуса, яна можа змяніцца толькі калі зменіцца геапалітычная сітуацыя. На светавым узроўні, на рэгіянальным узроўні адбудуцца нейкія там перамены, змены у Расіі, у Беларусі таксама. Вось, тады, калі ўжо гэта стане магчыма вось фактычна, дэ-факта, тады ўжо будзе магчыма і нейкая эфектыўная падтрымка міжнароднай супольнасці. Вось, але мы працу насамрэч мы нешта робім. То бок, вось гэтай зусіллі дэкаланізацыйнага руху Форума свабодных народаў пост-Расіі, Лігі свабодных нацыяў, то бок мы сустракаемся с рознымі замежнымі палітыкамі, там апініон-мейкерамі рознымі і гэтак далей. І вось мы спрабуем таксама тлумачыць, што перш за ўсё, канешне, мова ідзе пра нацыянальныя так званыя рэспублікі ў складзе Расійскай Федэрацыі, але мы таксама тлумачым і тое, што існуюць і землі гістарычныя, якія не маюць зараз статусу рэспублік, але яны маюць пэўную асабістасць, прыкметы,
і яны таксама варты того, чтобы на них звярнуць увагу, і гэта мае пэўную падтрымку. Ну вось, напрыклад, мага быць, калі гэта было у канцы гэта было мінулага году, калі зрабіў прамову галава дому Габсбургаў Карл Габсбург, і ён закліківае да дэкаланізацыі Расіі, да падтрымкі розных рухаў, а ён фактычна, ну вось, нефармальны, але такі, ну, можна сказаць, у пэўным сэнсе фактычны лідер панеўрапейскага руху. І зараз ідуць таксама перамовы пра тое, што у межах панеўрапейскага руху ў будучыні могуць стварыцца філіі таксама і Смаленскай рэспублікі, і Пскоўскай рэспублікі, таксама і Інгерманландыі. То бок гэта таксама праца вось у гэтым напрамку. А якія кнігі або даследаванні варта прачытаць, каб глыбей зразумець тэму Смаленшчыны? Гэта добрае пытанне, і, ну, насамрэч, перш за ўсё я бы параіў чытаць наш канал Смаленская Рэспубліка і ваш канал Беларуская Смаленшчына, таму што шмат матэрыялаў у нас. І таксама глядзець ваш YouTube канал, ну, дзеля якога мы зараз ведзем, ну, нашу гутарку. Што датычыцца кніжак, калі гэта на расійскай мове, то я б параіў смаленскі абласны слоўнік Добравольскага, таму што ён быў напісаны ў пачатку 20-го стагоддзя, ну, фактычна у канцы 19-го, у пачатку 20-го, таму што праца там пачалася ў канцы 19-го стагоддзя, вось, а ўжо ну, ён быў выціснуты у пачатку 20-го стагоддзя, і, ну, просто, ну, напрыклад, асабіста для мяне, вось, калі я пазнаёміўся з гэтым абласным слоўнікам, гэта была такая, у пэўным сэнсе, асабістая псіхалагічная рэвалюцыя. То бок, ужо ведаючы больш-менш, ну, не ведаючы, маючы прадставу пра беларускую мову, украінскую мову, там нават чэшскую, польскую і так далей, калі я просто пачаў чытаць, я зразумеў, што маі продкі, яны фактычна размаўлялі, ну, на мове, якая агульная з беларускай, вось гэтым рэгіёнам, ну, агульным Рэчы Паспалітай і гэтак далей. І там шмат чего цікавага вось у гэтым смаленскім абласным слоўніку. Вось, і яшчэ цікавая кніжка макоўскага гісторыка. Вось што цікава, што гэта кніжка была выданая у савецкія часы, нават у сталінскія. Гісторыя смаленскага княства. І, канешне, там ёсць, там, асабліва ў канцы, там такая расійская прапаганда нейкая, але вось пачынаецца кніжка, ну, гэта такі прыклад пекельнага смаленска-крывіцкага нават не патрыятызму, а ў пэўным сэнсе шавінізму. Вось, то бок ён так тлумачыць там асабістасць смаленскай зямлі, крывічоў, там канфлікты, якія адбываліся з іншымі рускімі княствамі, вось гэтыя рэчы, но кніга так натхняе. Вось, канешне, там патрэбны пэўны фільтр, але нават вось такая кніга, я лічу, што яна каштоўная. Вось, але, канешне, я раю нашим, ну, гледачам, чытачам вучыць беларускую мову, прынамсі на ўзроўні паразумення.
То бок абы людзі ну маглі б чытаць, маглі б слухаць, таму што шмат просто контенту і ну, напэўна большасць каштоўнага контенту, які датычыцца гістарычнага Смаленшчыны, ён на беларускай мове. Вось, то бок, ну, напрыклад, ёсць кніжка Смаленшчына «Прадвечная земля беларускага народу», ніяк так, і гэта збор там артыкулаў розных, там шмат цікавых рэчаў. Вось, ну, то бок, я раю подписаться на наши каналы и сачыць за іх публікацыямі, учыць беларускую мову, ну, прынамсі, магчыма, выкарыстоўваць онлайн розныя слоўнікі, гэта не так фантастычна цяжка, так, перекладаць, ды чытаць і вучыцца. А ці плануеце вы вярнуцца ў Расію, калі зменіцца сітуацыя? Калі сітуацыя зменіцца, ды будзе магчымасць вось рабіць тыя рэчы, да якіх мы імкнемся, я планую, безумоўна, прыняць удзел у гэтым. То бок, для мяне гэта місія. Ну, я ведаю, што ёсць людзі, якія, ну, яны мроюць павярнуцца і жыць. Я буду шчыры, гэта не мой выпадак. То бок, як просто чалавек, ну, з прадставай пра то, што ён павінен рабіць, калі гэта будзе магчыма, ды неабходна, я рыхтуюсь гэта рабіць. Вось, то бок, але што датычыцца таго, там, дзе там, колькі і гэтак далей, там будзе хто жыць, ну, мы гэтага не ведаем насамрэч. Чым адрозніваецца жыццё в Чехії ад жыцця в Москве і ввогуле в России? Ой, цікавае пытанне, таму што насамрэч Москва і Россия гэта сапраўды таксама розныя гісторыі. То бок, жыццё ў Москве і жыццё ў России, і Россия, яна там буйная, там розныя рэгіёны і гэтак далей. Я насамрэч, я з'ехаў з Москвы не вось дзеля там таго, што ў Чехіі жыццё лепшае для мяне было. То бок, я шмат чаго згубіў, то бок, праз маю эміграцыю, згубіў кар'еру юрыста, адваката, фактычна, згубіў, ну, там, сувязі сацыяльныя, перспектывы, сацыяльны статус. То бок, я не магу сказаць, што вось у мяне была там кепскае было жыццё ў Москве, і вось яно такое, ну, цудоўнае адразу было ў Чэхіі, так? Мне падабаецца жыццё ў Чэхіі. Калі мы гаворым вось пра, ну, што адрозніваецца, усё ж таки я вось зараз разумею, што цэнтральнаеўрапейская ментальнасць, яна мне асабіста больш роднасная. То бок, так, я быў як асабістасць фактычна сфармірованы ў Москве, вось, у гэтым вар'яцкам трошку жыцці, вось, і я, ну, я мог бы, напэўна, зноў вось у жыцці з такім рытмам існаваць, так? Але вось жыццё такое, стаўленне, ну, людзей адзін да іншага, такія рэчы, нават насамрэч мне тады і прырода падабаецца, то бок, вось такая цэнтральнаеўрапейская, ну, кліматычная зона, яна, ну, мне вельмі падабаецца. Вось, таму Чэхія, ведаеце, гэта ж не такая краіна, якая там супер заможная, супер такі, тут така дабрабыт,
вось, яна так нават сыпленькая краіна. Але, ну, сыпленькая, але мне падабаецца, насамрэч. Вось, жыццё ў Маскве, оно было для мяне больш таким актыўным, то бок, драйву было нашмат больш. Вось, ну, але для кожнага часу свае рэчы. А як в Чехии ставится до вашей деятельности, ваших идей? Но я фактично, вось у Чехии, у меня такое жыццё, ну насамрэч, вось я зараз с вами веду промову с канцелярии, и тут у меня суседи, ну, то бок мы вітаем один іншого, але нават ніхто не цікавіцца, хто што робіць, так, таму, то бок, маё такое сацыяльнае жыццё, гэта у Чэхіі, гэта акадэмія, і мои калегі, канешне, ведаюць мои погляды, то бок я пишу про гэта фактычна дысертацыю. Ну, у Чэхіі рознае стаўленне да гэтага. То бок, ё людзі, які падтрымліваюць, ё людзі, якія зэтнікі нават, то бок я тут там быў у спартивной зале, и там бачу, там чех ходит там с российским флагом да зэткой. Ну, чех, звычайны чех, то бок это не расеец там нейкі. Так, і ну, ёй і такія таксама людзі. Таму вось дасюль апошнія гады гэта было, ну, прыемна, таму што на апошніх выбарах перамаглі вось такія празахаднія сілы. То бок сучасны прэм'ер Фіяла ды прэзідэнт Пётр Павел, яны падтрымліваюць Украіну, яны суто адмоўна ставяцца да Пуціна, да расійскага імперыялізму. Але я памятаю часы, калі я вось тут апыніўся, тут быў прэзідэнт Земан, які там сябраваў актыўна з Пуцінам. Вось ён ездзіў нават у Москву. Вось ён усё гэта лабіраваў. Быў вось мінулы прэм'ер Бабіш, які, дарэчы, плануе павяртацца да ўлады вось на выбарах, вось калі яны адбудуцца, ну, праз 6 месяцаў, здаецца, ніяк так. Вось, таму розныя ёё погляды, але, канешне, то бок я так не буду прыхоўваць, што яна, гэта дзейнасць, яна прынамсі магчыма. Таму што я у краіне заходняга свету, я ўжо грамадзянін гэтай краіны, то бок я маю там нейкую там бяспеку, і у тым ліку вось тады службы, якія вось сачаць за бяспечнасцю, яны таксама ведалі, што я атрымліваў там нейкія пагрозы, яны на гэта таксама звярталі ўвагу, і не адзін, насамрэч, што тут былі розныя гісторыі, калі вось розныя палітэмігранты, яны атрымлівалі пагрозы, і нават вось на гэтым тыдні альбо на мінулым Фарида Курбангалиева, вядомая журналістка, яна жыве ў Празе, вось прыйшоў на яе запыт на экстрадыцыю да России. Вось. Ну, канешне, ніхто ее там не будзе экстрадировать, але, ну, так, гэта мае пэўны эмацыянальны эффект. Але ж такая дзеяльнасць без гэтага, на жаль, немагчыма. А ці заставілі вы расійскае грамадзянства? Ну, я заставіў праз дзве галоўныя прычыны. Па-першае, суто тэхнічна гэта не так лёгка ад яго адмовіцца. То бок ты там патрабуеш, фактычна яны павінны гэта, ну, так бы мовіць, даць добро на гэта.
у маёй гісторыі гэта будзе складана. Па-другое, я просто лічу, што як мы сёння пра гэта казалі, што калі там адбудуцца, магчыма, мага быць нейкія там змены палітычныя і вось настане такая сітуацыя, калі будуць змены, будуць магчымы, ды неабходны нават нейкія там выбары, у тым ліку там патрабуецца сфармаваць там нейкія там партыі, спісы, якія будуць вось бараніць інтарэсы такіх рухаў, як наш, вось, то магчыма будзе, што нават вось у сітуацыі такой неабходнай умовай будзе прысутнасць грамадзянства. Вось, таму я просто не лічу неабходным ад гэтага адмаўляцца. Сустракаліся вы з русафобіяй, іншымі праблемамі в Чехії? Слухайте, вось такой, як пра гэта кажуць в расійскіх медыа, што вось тутак едзяць расійскіх младзенцаў, самі разумееце. Але людзі паўсюль яны розныя, там хтосьці ставіцца адмоўна, хтосьці станоўча, большасці насамрэч абыякава. Але і яшчэ трэба разумець, што Чехія надта такі слушны народ. То бок яны нават калі яны палітычна ставяцца адмоўна, а гэта мае рацыю абсалютна. Я сам таксама ставлюсь адмоўна. То бок я сам у пэўным сэнсе русафоб. Вось прынамсі з пункту гледжання расійскага свету, так званага. Але у дачыненні да звычайных людзей, гэта, так бы мовіць, не праяўляецца. То бок слушнае абсалютна стаўленне вось да чалавека, але там наадварот, магчыма такая сітуацыя, калі вось нейкія там нават зэтнікі чэшскія, але яны да кагосьці могуць дачепіцца і пачаць яму казаць, што ён учка, то бок гэта значыць украінец. Украінскі эмігрант, якіх яны не любяць, але гэта можа таксама быць і у дачыненні да грамадзяніна Расіі. І у той же самы час гэтыя людзі падтрымліваюць Пуціна, напрыклад. Вось, то бок, магчыма, розныя сітуацыі. Так, я мушу заўважыць, што надта праблематычнай сітуацыяй было вось пасля пачатку вайны вось гэтае абмежанне, то бок вось на адкрыццё там рахункаў розных банкаўскіх, такія рэчы. Але на шчасце, зараз, калі я ўжо атрымаў чэшскае грамадзянства, гэта ўжо за плечыма. Час ад часу можна пачуць, што Смаленская рэспубліка гэта праект спецслужбаў. Ці сутыкаліся вы з абвіненнямі в тым, што вы можете быць звязаны з ФСБ? А які сэнс ФСБ гэта ствараваць? Не, я не ведаю, гэта пытанне прыйшло на пошту. Я насамрэч сустракаўся з тым, што гэта праект антырасійскіх спецслужбаў, то бок польскай, украінскай, гэта прынамсі мае рацыю там нейкую. То бок, глядзіце, калі сур'ёзна, вось тое, што датычыцца спецслужбаў, я насамрэч вось лічу, што тут важна, як себе той ці іншы рух паводзіць у дачыненні да тых, хто да прыхільнікаў. То бок, таму што вось калі б мы людзей у Смаленшчыне, у тым ліку, правакавалі б на нешта, на нейкія там акцыі, якія для іх небяспечныя, калі б людзі праз гэта яны б апыняліся б у вязніцах, ось
вось у гэтым выпадку про нас можна было сказаць, што мы нейкі правакацыйны праект. Ну, будь то ФСБшніцы, там, я не ведаю, там, украінскіх спецслужбаў і так далее. Але мы кожного разу падкрэсліваем для наших прыхільнікаў у Смаленшчыны, абы яны себе береглі, захоўвалі. То бок, і нават праз гэта мы насамрэч губляем у палітычным сэнсе. Таму што калі нам кажуць, што вы вось нічого там не робіце, дзе ваши там справы там нейкія. Ну вось мы, калі узніклі, мы там пару разоў там нешта правялі у Смаленшчыны, мы вось нават у канале фоторепортажы былі, там вось стикеры там розныя людзі малявалі і гэтак далей. Але зараз, калі мы ўжо вось нас прыдалі да спісу тэрарыстычных арганізацый, конечно, мы разумеем, что вось просто человека, так, які гэта зробіць, ну, схватяць, і ну, карысці ад гэтага мало. А вось человек можа апынуцца, везніцца на 20 гадоў, напрыклад. І, конечно, тому, что мы адпаведна ставімся да людзей, які падтрымліваюць нашы ідэі, мы таких рэчаў не робім. Ось. І наадварот, то есть, то бок нам шмат пишуть у бот, наприклад, ось як там мы можем там нешта там выбухнуть, там альбо приєднатися до нейких там, я не ведаю, стварыць там нейкі там мілітарны супраціў. Ну, гэта ад пачатку насамрэч, калі ўжо пачынаеш там пытаць пра нешта канкрэтнае, зразумела, што гэта правакацыйныя рэчы. Вось, што гэта, ну, канешне, гэта ідзе з баку ФСБ у нашым выпадку, але калі б мы самі былі правакацыйным праектам, мы б гэта рабілі бы самі. І людзі бы просто апынялись бы у вязніцах. Але мы, наадварот, адмаўляемся ад гэтага. Вы народились в Москве, так? Нет. Я народился в Баку. Я переехал в Москву, мне было колик, ну, 11 год. Ну, добре, ну, вы имели погляды русского национализма, так? Что стало переломным моментом ваших светлопоглядов? Ну, глядите, я народился в Баку, и вось гэта былі часы ўжо калі пачаў так ну, губляцца савецкі звяз, і гэта было так в асабістым дачыненні да асабістых таких выпадкаў людзей, якія жылі у рэспублікаў, у тым ліку рэспублікі, якія апыніліся вось у цэнтры міжэтнічных канфліктаў, гэта было балюча надта. І калі мы переехали до Москвы, у меня, як у хлопчика такого молодого, ну, дзіця фактычна яшчэ, узнік такі пэўны рэсентымент. То бок я пачаў быць таким расійскім імперіялістам, ну, не імперіялістам нават, патриотом, так бы мовіце. Но первая такая фаза у меня была вот такого российского ресентиментного империализма. Например, я там захопляўся там Невзоровым, у него была такая передача «Наши», вось у тыя часы. Что цікаво, что зараз Невзоров таксама, вось ён зрабіў такое кола палітычнае і апыніўся таксама на таком радыкальным баку іншым, так? Але я мушу заўважыць, што у маім выпадку гэта, ну, адбывалася імгненна, тому што я зрабіў такі шлях і ўжо ну, у пачатку, у середзіне 90-х гадоў я апыніўся у коле таких нетыповых расійскіх нацыяналістаў,
якія ўжо надта крытычна ставіліся да расійскага імперыялізму. То бок яны лічылі, што расійцам патрэбная не імперыя, а нацыянальная дзяржава. І гэта былі часы, калі там пачаліся дыскусіі наконт гэтага, і я у іх таксама прыймаў удзел. То бок я пісаў там артыкулы, яны, дарэчы, захаваліся. Вось, і потым гэта ўжо было такое вельмі цікавае спецыфічнае кола. Я его называю колом таких русских ревизионистов гістарычных. То бок гэта людзі, якія надта крытычна ставіліся да расійскага магістральнага гістарычнага шляху, да вось конвенцыйнай такой расійскай культуры, да праваславия, дарэчы, вось, ну, большасць з іх былі паганцамі. І я ў тыя часы таксама ператварыўся на паганца, вось у тыя часы. Але што павінен заўважыць таксама, што насамрэч мала хто з іх, з гэтага кола, яны, так бы мовіць, пайшлі до конца по гэтаму шляху. Але такія людзі былі, напрыклад, вось мой настаўнік, ну, у тыя часы профессор Хомяков, які быў забіты потым в вязніцы вось у месце Льгов, якое зараз на лінії бойового сутыкнення ў Куршчыне. І ён пачынаў таксама як расійскі нацыяналіст, а потым ягоныя погляды ператваряліся на больш і больш радыкальныя да расійскай дзяржаўнасці. І урэшце рэшт ягоны апошні артыкул, ён называўся «Адмова ад нацыяналізму», ад расійскага, маецца на ўвазе преодоление нацыяналізму по-расійску. Вось, і ён там тлумачыў, што вось адзіны шлях для людзей, якія сябе лічаць вось рускімі, дабыць свабоду, гэта насамрэч адмовіцца ад гэтай адзінай рускай ідэнтычнасці і прыяць розныя рэгіянальныя ідэнтычнасці. І гэты чалавек, ён прыяднаўся да украінскага руху яшчэ пры Януковіче, потым ён апыніўся там на тэрыторыі Расіі, яму там было патрэбна нешта вырашыць, его там, на жаль, вось поймали ФСБшники, и праз 4, что ли, гады его забили фактично у вязніцы. Вось. Але што датычыцца вось майго шляху, то я ўжо адмовіўся ад расійскага нацыяналізму ў канцы 90-х гадоў, якраз калі прыйшоў да ўлады Путін. То бок я зразумеў, што вось гэты расійскі нацыяналізм, як мы его бачылі як такі нацыяналізм еўрапейскага тыпу. То бок, што гэта ідэя павязаная з годнасцю асабістай, з правамі грамадзян, гэтак далей, што яна в Расіі працаваць не будзе. Што адзіны расійскі магчымы нацыяналізм гэта вось такі, як пуцінскі. Вось гэта імперыяльны нацыяналізм гэтага шматнацыянальнага расійскага народу, так званого шматнацыянального. Таму што насамрэч яно іх ператваряюць в адзіны там нейкі кангламерат, так? Вось, і я ўжо адмовіўся ад нацыяналізму ўжо калі прыйшоў да ўлады Путін, але я яшчэ пэўны час захоўваў рускую, хутчэй, ідэнтычнасць, но на таком зроўні мы гэта называлі другія рускія. То бок зараз скажуць пра хорошых рускіх, а вось, ну, мы насамрэч былі больш радыкальныя. Так, то бок тыя людзі, якія ставяцца крытычна да расійскага гістарычнага шляху і гэтак далей. І я нават, калі ўжо пачаўся Майдан, рэвалюцыя годнасці, то бок, я
імгненна падтрымаў Майдан, вось і украінскі нацыянальны праект, але я яшчэ таким, ну, глядзеў на гэта, ну, з пункту гледжання такого, ну, іншого русского, іншого расейца. Але з часам просто прыйшоў до паразумення, што, ну, гэта ідэнтычнасць, яна штучная такая, то бок яна можа працаваць выключна ў такім фармаце дэспатічна-імперіяльным. І як бы, ну, быццам бы ты можаш вось на індывідуальным таком зроўні заставацца нармальным, годным чалавекам, вось і ў якасці такого альтэрнатыўнага рускага, але гэта не мае перспектываў, то бок, а чалавек ўсё ж таки імкнецца быць прычетным да нейкага такого, ну, жизнездольного нацыянального проекту. Вось насамрэч праз пошукі каранёў генеалагічных, праз вось гісторыю, праз пераацэнку вось гэтай рэчыйнасці, я ўрэшце рэшт прыйшоў вось до паразумення того, што тая іншая рускасць, якую я, ну, шукаў, яна фактычна вось яна ёсць, але яна нават падобным чынам і называецца, вось, але яна іншая. Беларуская. Ну, фактычна так. А в вашей биографии згадывается, что сярод продков были представники іншых народов, например, там армянские, азербайджанские, так? А як вы ставите, на гэтага боку своей спадчыны? Глядзіце, у мяне маці армянка, як у кампазітара Манюшкі. Вось, азербайджанскіх менавіта этнічных каранёў няма. То бок іншая справа, што мы жылі некалькі генерацый у Азербайджане. Вось, і з боку айцоўскага, і з боку маці. І таму гэта такая спецыфічная была супольнасць. Ну, у часы, калі мы там жылі бакінскіх армянаў, то бок, ну, напрыклад, яны не размаўлялі па-арменску, так, то бок яны пераважна па-расійску, часам маглі выкарыстоўваць там нейкі словы арменскі, часам нават азербайджанскі. То бок вось шмат у чым яны былі больш такія падобныя на мясцовае насельніцтва, і нават вось армяне сапраўдныя, так бы мовіць, іх не лічылі паўнавартаснымі армянамі, про іх гаворылі шортвацхай, то бок гэта значыць згубленыя армяне такі. Вось. Як я да гэтага ставлю? Ну, гэта мои карані, я гэта ніколі не прыхоўваў, то бок я ведаю шмат людзей, тым больш, што я вось нават у часы, калі я удзельнічаў у расійскім, рускім нацыяналістычным руху, я гэтага ніколі не прыхоўваў, таму што лічыў, што саромна адмаўляцца ад паходжання, ад каранёў. Вось, іншая справа, што вось калі я рос вот у дзяцінстве у Баку, гэта быў такі поліэтнічны горад, і вось гэты, ну, фактычна такое каланіяльна-крэольскае средавішча, у яком нацыянальнасць яна была, ну, чымсьці такім, ну, фармальным. То бок там існавала, ну, вось просто мясцовая нейкая супольнасць, там бакінцы, як адэсіты, напрыклад, толькі там не было так шмат гебреяў, а больш там было каўказцаў да славянаў. І таму, канешне, калі б я там застаўся і прыйшоў бы, напрыклад, за савецкім пашпартам его атрымліваць, і там было трэба запісаць нацыянальнасць, я б я запісаў
русский паводле айца, потому что ну, по традициях усіх там кавказских народов, мясцовых, и российских, и армянских, национальность, ну, як бы яна вызначаецца по бацькоўскай старонцы. Але у тыя часы, ну, гэта лічылось чымсьці таким фармальным. Калі я ўжо апынуўся вось у Москве, и я был с таким ресентиментом с одного боку, с пошуком идентичности, не с пошуком нават, то бок это насамрэч так адбылось автоматично. Я памятаю, что мы жили у тетки, и я там читал, там, я еще там пару месяцев не ходил до школы. Вось, але читал там вось, книги, почал читать вось этого Яна про старажытную Русь, гэтак далей. То бок вось гэты Ян, насамрэч, ён літвінскага паходжання, але такі запекельны расійскі патрыёт. Вось, і я таксама, ну, калі ўжо у мяне з'явілася паразуменне ідэнтычнасці, канешне, там я пачаў вось думаць, што у мяне ёсць і армянскія карані, вось трэ вызначыцца. Но я так скажу, што калі б у мяне быў бы отец армянином, а мать там славянкой, ну, конечно, я был бы армянином. Вось, у меня было бы армянское прозвище, там, альбо я там апыніўся бы ў Армении, то гэта бы было б так. Ну, але у кожного свое жыццё, я апыніўся у іншым средовішчы, мой отец не армянин, что да ты и тому, то бок у меня есть просто поразумение, что у человека ты не можешь быть насамрэч вось, ну так сапраўды напоў армянином, напоў там крывічом, там русским, украинцем и так далее. Ты потребуешь вызначиться. Ты можешь быть армянином, можешь быть украинцем, то бок ты будешь украинцем, например, ты будешь шанаваць там свою маці, ты не адмаўляешься от паходжання, але ўсё ж таки ты украинец. Альбо наадварот, ты можешь там шанаваць там свою там маці там украинку там, альбо яшчэ кагосьці, але калі ты уже вызначился як армянин, ну то ты уже армянин. Вось, але ну ёсць там пэўныя рэчы, ну напрыклад, я не ведаю, то бок нават моя маці, яна не гаворыць, да яе бацькі не гаворылі па-армянску. Але ну нейкія там рэчы на кшаль там траваў каўказскіх, вось такія рэчы, вось. Альбо мага быць такое, гэта нават магчыма не праз нацыянальнасць маці, а праз вось атачэнне. То бок я маю больш такое консерватыўнае каўказскае выхаванне. То бок устаўленне да старэйшых, да бацькоў, такія рэчы. Вось мага быць так. Ну і апошняе пытанне, вельмі важнае на гэты час. К чему приведут переговоры Трампа и Путина, и как это может отразиться на проекте Смоленской республики? Это тема, которая сейчас очень всех волнует. И понятно, что ситуация тяжелая. Ничего как бы хорошего в этом нет. Люди рассчитывали, конечно, на другое отношение Америки совсем. Да? И то, что мы видим, ну, кого-то просто поражает, и люди в шоке, многие, вот от того, что они как бы слышат. Я, честно говоря, не так, потому что, ну, во-первых, этого можно было ожидать, там, да, вот, его взгляды не стали сюрпризом. Во-вторых, честно сказать, вот уже даже то, что мы видели, если судить не по словам, хотя и на уровне слов там были определенные такие сигнальчики неприятные, особенно на уровне дел со стороны предыдущей администрации американской, мы видели, что не ведется, скажем так, политика, направленная на то, чтобы помочь Украине победить. Вот. Что это было максимум удержать ее на плаву,
Хотя в самом начале, когда, в общем-то, это все начиналось, фактически ее были готовы сдать. Ну, мы помним все это. То есть, фактически, только упорство, героизм украинского народа, причем не в первый раз уже, да, его же, если вспомнить, и в 2014 году также это договорничок был, чтобы оставить Януковича там, да, вот на год еще. И чем бы это еще закончилось, и украинские патриоты сорвали это как бы тогда. Вот, только через это, то есть благодаря этому начали помогать, оказывать там какое-то содействие. Но много было просто фактов, сведений, говорящих про то, что они специально, значит, не давали фактически, и не было оказано той поддержки, чтобы успешно прошло это контрнаступление. Вот, в 2023 году. Кто-то говорит, что это потому, что они там не хотели рисковать ядерной конфронтацией с Россией. А была другая версия, что в принципе они не заинтересованы были в поражении Путина. Вот. И даже когда начался этот бунт Пригожинский, они боялись, да, что там начнется какая-то гражданская война и так далее. Поэтому, честно сказать, вот уже к моменту прихода Трампа к власти, уже настроения были такие, что лучше ужасный конец, чем ужас без конца. Ну, вот сейчас наступил ужасный конец. Многие не рады этому на самом деле. Но если серьезно, я думаю, что есть позитивная часть в этой всей истории. Это ясность некая. Да, то есть мы видим, на кого и на что мы можем рассчитывать, на кого, на что нет. Мы понимаем, что мы не можем рассчитывать на Америку сейчас. Там, и на Трампа в том числе. Там, да? И даже если ситуация, скажем, изменится в лучшую сторону, там, сменится власть снова, ну, хорошо будет получать там большую поддержку. Там, да? Но я бы не обольщался, потому что Трамп же это не только Трамп, а примерно половина американского электората, которые поддерживают эти идеи. Вот, что Америке не нужно в это все как бы вмешиваться и так далее. И как бы хорошо то, что на этом фоне происходит консолидация Европы, которая до этого момента спала, и наоборот, мы больше рассчитывали на Америку, чем на Европу. Потому что мы помним эти все игры Меркель, да даже Макрон. Макрон же, в общем-то, был пропутинский, на самом-то деле, долгое как бы время. То есть он, ну, как бы так, то есть за то, чтобы там с Россией дела там вести, уже после Крым наша, там, да, и так далее. Вот, а сейчас мы видим, как он изменился. И не только он. И мы видим кристаллизацию такой как бы европейской субъектности, в том числе, которая для нас, я думаю, является стратегической надеждой. Значит, что касается дела Смоленской республики, я так скажу, да, вот в последовательности. Сегодня, да это и, в общем, Зенон Станиславович говорит, хотя он как бы в первую очередь белорусский националист, но он понимает, что условием, чтобы в будущем появилась национальная Беларусь полноценная, является сохранение Украины независимой реально от России. Вот, поэтому как бы вот там решается, честно говоря, судьба всего региона и, может быть, даже всего мира в значительной степени, Европа так уж точно. Вот, и всех народов, которые борются за освобождение от этой империи зла. Вот, если это получается, вторая для нас задача, без которой также не может быть в будущем вопроса реального про Смоленскую республику, это появление полноценной Беларуси. Вот, то есть не вот этого такого квазиобразования там, да, лукашистского, вот, а полноценной национальной Беларуси, вот, которая имеет понимание и своей истории, и своих геополитических интересов, вот, и того, что, чье там, да, и так далее.
Если это происходит, то мы сразу можем говорить, что это может произойти только на фоне какого-то серьезного кризиса в России. Потому что пока Россия сильна, она Беларусь не отпустит. Тут это надо понимать, и Зиновий Станиславович тоже об этом как бы прямо говорит. Вот, поэтому до этого момента мы можем просто, триматься, что называется, мы можем и должны там, да, держать свой там строй, да, значит, свой стяг, значит, свои позиции и готовиться. Вот, готовиться, и если вот все эти процессы, они начнутся, то я думаю, что вопрос о Смоленской республике, о каком-то статусе Смоленщины особом, в связи более, значит, связи более тесной с Беларусью, он вполне будет реален. И наш проект, я думаю, что он будет реальным как бы проектом. Добре, дякую. Дякую, великий. Так само дякую, Сергій. До побачення. До побачення.